Добрый вечер. Добрый вечер, шановные сябры. Сегодня у эфіры Diaspora Live. Сегодня у нас будет тематичная программа з нагоды того, что былая палізняволеная пані Галина Дзербыш 22 красавіка на сустрэчы са Светланай Ціхановскай публічна абвінаваціла значит, жанчыну, былую супрацоўніцу БТ Ксенію Лускіну у тым, што тая здавала адміністрацыі калоніі, што супрацоўнічала з адміністрацыяй калоніі і што здавала палізняволеных, і канкрэтна, што 4 разы, значыцца, гэта было у дачыненні да самой Галіны Дзербыш. Нагадаю вам пра пані Галіну Івановну. Яна атрымала 20 год за тое, што пусціла ночыць спадара Міколу Автуховіча. Вось, і праз гэта ёй далі 20 год. Сегодня яна у нас у гасцёх. Вось, і добрый вечар, спадарыня Галіна. То я то пані, Добрый то вечер, спадарыня. Саша. Я думаю, что и так добро. Но мне пани больше подобается. Ну, больше как-то так, по-нашему. Ну, як це так. Як може бути, я тут саме беларуска і полька, то маю двойное громадянство, то я ніяк не поскаржусь. Мне добрий так і гэтак. Добрий вечір, Сярожа, добрий день, шановне господарство. Добрий вечір усім, хто мене чує, хто бачить. Галина Ивановна, вельми такая нагода для сустрэчы, вельми мне, как бы скажем так, ну, непрыемная. Ну, правда, такая рэч, да, что, ну, складана, да, то бок, калі кажаш праўду, часта бываюць такія сітуацыі. Вось, і тым больш, што нам трэба сёння высветліць, наколькі гэта адпавядае рэчаіснасці. Трэба ад вас пачуць, каб вы абгрунтавалі, таму што свае словы, таму што я вось вам зараз, напрыклад, зачытаю то, што з вашага тэкста 22 красавіка было. Вот. Вы сказали, что яна, Ксения, рабила саперами, потом, которая пришла и кленчила да апероў: буду рабіць усё, гаварыце, буду палсці, але буду рабіць, каб выбрацца мне з Гомеля з калоніі. А яна маладая пайшла супрацоўнічаць. То бок вы там супрацьпастаўлялі, вы сказали, что вы там уже сталая, не пошли, а яна маладая пайшла. Потом вы сказали, мы потом, или, ну, давайте я все прочитаю, как люди, кто нас глядит, пачулі. Вось, потом вы сказали, которых она сдала. Люди получили по 15 суток штрафного изолятора. Вы еще сказали, есть палітычныя, которые чулі, як яна здавала людей. Она меня сдала, вас особисто, 4 раза. 2 раза операм. Вось, как бы, Два гэта, раза ну, начальнику отряда. вы ж самі разумееце, што гэта, ну, вельмі такое цяжкае абвінавачванне. Гэта вельмі непрыемна чуць спадарыне Лускіной. Вось, ну і нам зараз трэба з гэтым крыху разабрацца. Вось. Ну, напрыклад, давайте, ведаеце што, пра супрацоўнічала, каб выбрацца. Ну, вось гэта ваш асабісты вывад. Ну, или вы ведаеце Не, нейкія канкрэтныя там яе дзеянні, якія на гэта паказваюць, прозвішча людзей там. Ну, што вам дае падставу сцвярджаць, што яна рабіла гэта ради вызвалення? ну, ведаеце, я так, 27 снежня у 23 року мяне перавялі па дзеля даносу Дулінай. Нас раскідалі Лену Ганчароў, мяне і пенсіянерку 74 гады Шапель Галіну Сідараўну.
нас раскидали по атратах. І потым я попала ў 19 атрад. У 19 атрад 17 атрада прыйшла Луцкіна. Яна прыйшла з 17. І вось тады, ну і як бы так, ну, палітычная. І там у нас была одна лакалка, другі атрад і 19 атрад. І вось там сустракаліся, мы палітычна трымаліся як всі разам. Ну і дзяўчата павядалі, там стаялі, што там была так, ну я не ведаю, наколі як то называць жураўлё. Можа, я не буду прозвішча называць, ці як, я нават і не ведаю, не хачу, каб пашкодзіць дзяўчатам. І вось яна гаварыла, што можна сядзець, можна працаваць, але говорить, я, говорить, сказала, што буду рабіць, як то яна зараз, пачакайце, я успомню, буду рабіць усё, каб мне выбрацца. Скажыце, што трэба рабіць, я буду ўсё рабіць, каб мне выбрацца, на каленях буду паўзці, каб выйсці з гэтай калоніі. Вось. Яна гэта Гэт не скрывала. Пра гэта ведалі тыя палітычныя 19 атрада і каторыя другога атрада, каторыя тусаваліся таксама разам з ёю. Ну вось гэтыя я ведаю, што адна па заканчэнню тэрміна выйшла і другая выйшла, ну, дзяўчаты, яны хіба дзесьці тут яны. Вось яны ўсё время ёй як бы ў рот глядзелі. А там тыя, каторыя асталіся сядзець там, у іх таксама срок. Не, Ну, ну тыя, хто сядзяць, то вядома, іх там называць не трэба, но все ж таки как бы хацелася бы чуць ну нейкія прозвішча, таму што я вось пад просціша Журавлёва Яна была тады. Потом Палавінка гэта чула, я не помню, як то яе называць, Паліна ці то як, Палавінка прозвішча мае. Ну, потым, ну, там дзеўкі сядзяць, я не ведаю, зараз не Окей, ведаю, хто не, іх зараз тыя, хто выйшаў. сядзяць, ну вот тых, каго вы назвалі, Давайте я не буду, так. А вот, тыя вот чулі, гэта была Половинка, была Шапкіна была там, кажется, она говорила там, чула, і вось Журавлёва. Бо я як бы, я старалася, я ўжо як толькі даведалася, які гэта чалавек, потым, ну, як бы, як чалавек пераходзіць з аднаго атрада ў другі атрад, услед за ім ляціць яго характарыстыка ляціць. Яму даюць, хто ён і што ён. І любы чалавек, который там пайдзе дзесьці кагосьці спаткае з другога атрада, ён ужо ведае, хто да вас прыйшоў. Вось і таксама і пра гэту сказалі, што вось, ну, у санчасці там спаткаліся і сказалі, што яна рэдкасная сволач. Ну і я говорю, чаму? Говорить, а от, говорить, Різанович Любов Александровна сидела з ёй 17 атрадзе. Гэта таксама жанчына старая, сталая, которая ідзе разам са мной па адной справе па Аўтуховічу праходзіць, матушка. І вось дык яна, у яе быў дзень народзін, і яе павіншавалі адкрыткаю. А яна тую дзяўчынку пачаставала цукеркай. І вось здалі, Луцкіна здала. І там яшчэ штосьці было, хіба яшчэ штосьці яна яе здала. Я ўжо так дасканальна Різанович ну а як, павінен ведаць. ну а як ось вы кажаце здала, так как хто гэта можа пацвярдзіць? Можа это просто ваша інтэрпрэтацыя, разумееце, пра што я кажу? Гэта Галіна моя, Івановна, гэта можа пацвярдзіць сама Різанович Любов Александровна, которая пра гэта которая і зараз гаварыла. которая зараз сядзіць, а колькі їй Сядзіць далі? там жанчына. Так, вось выйдзе, яна вам яшчэ скажа, не тое раскажа. І вось прыйшла за ёй характарыстыка у 19 атрад, што рэдкасная сволач. Ну і потым уже як бы так я старанілася, то для мяне такія людзі, я іх считаю гнілымі, то гнілью ад іх ваняе гнілатой. І я старалася як бы так бокам, калі падходзіш там з нашымі дзяўчатамі і размаўляеш, яна падходзіць, і я старалася адыходзіць у другі бок. Попросту. Я з такімі, я 20 гадоў атрымала за тое, што я не пайшла на спаўпрацу, супрацоўніцтва не пайшла з КГБ, і што я нікаго не зрабіла тое, што трэба было. Не падпісала тое, вось атрымала. І для мяне гэта гнілыя людзі, которые вось так робяць. Ну, слухайте, я знаете, як лішу, да, што калі чалавек падпісаў памілаванне, так, ну, гэта яго асабістая справа, это я так лішу. Калі праз яго ніхто не пацярпеў, а вось калі чалавек зрабіў так, што праз яго пацярпелі людзі, как вы вось кажаце, што
праз яе людзі атрымалі па 15 сутак ШИЗа. Это Так, зупэўне іншая рэч. не Гэта ўжо 15, не 15, пробачце, не 15, 10 суток атрымала Любоў Александровна ШИЗО, і та дзяўчынка таксама атрымала ШИЗО. то А есть Любоў только Александровна атрымала 10 суток ШИЗО. только вось гэты, ну, вось у гэтым сказе вы маеце толькі двух людзей, да, спадарыню Рызанович і тую дзяўчыну. Вот когда вы сказали, люди Так, атрымалі только этих двух, потому что я вось подумал, что нават аж так, так, больш. так. Я гэта маю толькі двух гэтых людзей, Рызанович і тую дзяўчыну. Мгм. Гэта ёсць людзі, а што яны не людзі, яны людзі. Не-не-не-не-не, я просто подумал, что больше. Вы так как-то сказали, что я подумал, там чуть ли не это. А, ска- а Сама с- а скажите, могла атрымаць і я ШИЗО скажите, за Луцкиной. а вы в ШИЗО часто сидели? Тут в ШИЗО я не сидела, меня все время лишали спаткання. Я за увесь час, што находзілася ў калоніі, мне толькі 2 раза было спатканне. І то раз в суткі і другі раз в суткі. А так у мне ні кароткага не было спаткання, ні доўгага спаткання. У меня все забирали, але меня ў ШИЗО не отправили. Я думаю, меня не отправили тому, что у меня вторая группа инвалидности была, так? І ну я вельмі дрэнным стане была. Яны бачылі ўсё, яны за мной все время ну, назіралі. Вось і таму я не попала ў ШИЗО. Вось. А так, а ў турме я 3 раза попала ў карцер, 3 раза, і у мяне было 11 выгавароў. А скольки Там вы, мяне таксама ламалі. у турме вы были у Менску, в КДБшной же, да? Я была у Гродні, А у на Городне? Ну там, американців. там тоже У Гародні атмосферная, была. кажется. Слухайте, Так, цяжка там, вельмі цяжка. скольки вы у карцерах тады провели, когда под следством были? Скольки суток вы отсидели? Першы раз 3 сутак правяла, потым 6 сутак, а потым 7, не то 10, я уже не помню. Хіба 7. Увогуле Ну, 16 ну сутак, окей. 3 раза ў карцере. Ну, бачыце, ну, а уже на зоне вас яны не думаете, что про здоровье вас нет. А хорошо, а вось, Так, я ну, думаю тое, што ў мяне была другая група інваліднасці, і я іх адразу папярэдзіла, калі мы яшчэ былі ў каранціне. Я адразу папярэдзіла, што вось вам трапілі дакументы мае. Пабачце, я і майце на ўвазе, што я яўляюся грамадзянкай Польшы, грамадзянкай еўразвязку. І вось я думаю, што гэта яшчэ паўплывала, бо адзін з апяроў сказаў: «Дакажы». І мне ну бы якраз напісала дачцэ пісьма. Мне давалі пісьма раз у 2 месяцы, таксама можа і маё прыходзіла да яе раз па месяцы, але факт тое, што мне дачка хадзіла да консула, забірала мой паспарт, адксерылі яго там, і яна мне прыслала ксеракопію паспарта майго польскага. І можа і гэта яшчэ паўплывала. Тое, што я вот вось дрэнным. Я говорила, что мне левый бок головы был опухший. Ну і балеў увесь час. Яны за гэтым яны гэта ведалі, ўсё за гэтым назіралі. І тое, што грамадзянка Польшы таксама. Іх можа гэта застанавіла. Я вось так. не, я думаю, что не. Ну, потому что то, что вы громадянка Польши, ну, вы ведаеце, чаму я пытаюся, да, про карцер, тому Ну что так, так, так. заўсёды яны палітычных кідаюць у карцер. Вось, ну, а Ксения, так вы казалі, что не сядзела ў карцеры таксама, да? Ну, яна ж таксама Не, хворая, не, правильно? я не помню. Ну так, яна хворая, у яе рак галаўнога мозга быў, як мы сядзелі там, дык рак галаўнога мозга быў, Стэфанавіч доктар казаў, з яе дыягназам ужо даўно людзі памерлі, яна яшчэ жыве. То гэта сама, то, ну, яна не сядзела, я нават не помню, ці яна хоць раз была на камісіі. Я то Ну, у меня злостником была. Колькі раз не помню. Я 29 мая 23 року приехала на колонию, и уже 30 10 месяца я уже была злостником. Мне ага. 25 месяцев пробили злостником, и все. Я вышла, и вышла злостником. Не, ну так все выходят злостниками, я так само вышел злостником, Не, ну я не правда. все.
Не все. Не все. Пробачте, Ну, не все. одно что, а Мгм. Ксения з Дулиной злостненькие, не? Не Я не ведаеце? ведаю нават, Ну ладно. Луцкіна хіба не злосніца, а вось пра Дуліну я не ведаю нават. Я як пайшла з другога трата, то я ўвогуле я тока бачыла, яна там заўсёды праводзіла абмеркаванне, тых кіно, як хадзілі там фільмы абмяркоўвалі, дык яна там вяла, вядучая была там. Ну, А, понятно, понятно. Ну, слухайте, давайте што-небудзь з гэтых значыць. Ну так, давайте давайте. давайте вось разбярем гэтыя 4 разы з вами. Вось, па-першае, Давайте. давайте першы раз, калі гэта было? Ну, вы прабачце, што я как следчы там просто. Я вам не скажу дакладней, калі дату было, але гэта было Не-не-не, вот 20. первый случай. Мне дата не нужна. За что, как, при яких обставинах? Што як пры якіх абставінах. Быў у нас такі выпадак. Там есть такая кухня, дзе дзяўчаты маглі сабе пагрэць, закіпяціць, ваду, кіпень каб быў, і заварыць, або гарбату, або каву. І вось там, розетка. Луцкіна не хадзіла на фабрыку, она не працавала разам з дзяўчатамі, не шыла, яна сядзела з пенсіянерамі разам і вязала мачалкі. Вось. І яна была як пенсіянер у хаце, так яна сядзела там, ты сядзіш у павэры, там глядзіш тэлевізар і вяжаш мачалкі. Ось і мы з ёй там быў перапынак і сутыкнуліся мы з ёй на кухні. На кухні сутыкнуліся, і там розеткі утыкнулі, две тумбачкі стаялі, і я паставіла, ну, адразу кубак свой паставіла, она прыставіла, каля майго прыйшла, у другую розетку паставіла. У другую розетку сунула кипятильник и поставила свой кубок каля мяне. Я взяла свой кубок, поставила на другую, перасунула в другую тумбочку. А яна кажа, што, як то она сказала, што тут каб стаяў ад этой розетки. Я говорю: "А тебе дело?" А она на меня и кажа: "А вот это уже, оскорбление". Я говорю: "Какое оскорбление?" Я говорю: "А там сидели, другие пенсионеры". Я говорю: "Девчата, какое это оскорбление?" Ну і ўсё, зараз потым пасля гэтага мяне выклікае начальніца трата і гаворыць: На што, чаму, дзербыш, чаму вы мне заўсёды, так яна дерзко называла, дербыш, почему вы оскорбили Луцкину при всех в кухне? Я говорю: "Я ее не оскорбляла", говорю. И я вот: "Ну так як ж Луцкина во пришла и, жалуется на вас?" Я говорю: "Елена Юрьевна, я не оскорбляла, я с ней вообще не общаюсь, хотя мы здесь жили в одной секции жили". Я говорю: "Я з ёй увогуле не общаюсь", я говорю, "и такого не было". Ну, говорит, ну, глядите. И я ей рассказала то, что адбылося на кухні. Ну, она говорит: "Ідзіце". Потым другі раз штосьці ў нас было былі ў капцёркі. У капцёрках гэта такой Не, складзіць умяшчэнне, секундочку, там секундочку. дзяўчацкія рэчы. Секундочку, а чым скончылася вось гэта? Ну і што? Ну вось вы былі ў начальніка тама Нічым, нічым. нічым, нічым, на гэты раз нічым. Вы не пацярпелі. Потым не пацярпела я на гэты раз. А потым, значыць, было у нас у капцёрцы. Ну, вы ведаеце таксама, як сядзелі, то ведаеце, што капцёрка гэта такі склад, дзе дзеўкі у каробках свае рэчы хаваюць. Ну, а у нас былі ўсе жоўтыя, на адном баку былі, і, карацей кажучы, яна была недалёка ад мяне. І я на нізу была першых 2 полкі, а ў яе было аж 4 полкі там, ну, на другом ряду і побач. І, карацей кажучы, я капалася там, штосьці даставала, а Луцкіна несла сваю коробку. Гэта ўжо было пасля гэтага выпадку, што вось як яна сказала, што я яе абразіла. Яна несла сваю коробку, і гэтай коробкай, рогам коробкі, такая пачтовая коробка на 25 кілаграм, я прысеўшы, яна гэтым рогам мяне ў галаву стукнула. Я говорю: "Ты што, не бачыш, говорю, што я сяджу як бы акуратней?" Цішыня. Ну і потым яна другі раз таксама коробка. Я говорю: "Ты что, калі ты уже угомонишься?" Яна: "Я вас не трогала, ты меня коробкой стукнула по голове". Ну і там дзяўчаты другія былі, бачылі. Ну, я якраз праўда, ну, прызнаюся, я даставала бедным чай. Яны стаялі, чакалі, калі я дастану ім чай там. Белым это Ну і вось уголовницам, да?
Так, так. Ну, я з усімі була добра. І карацей кажучи, яны все стаялі бачылі і говорю, что ты там даі в самом деле, я говорю, мне голова, ну мне 60 гадоў, а ты говорю маладая і яшчэ мяне коробкой по голове стукаешь. Яна: "Я вас не стукала". Я говорю: "Як не стукала?" Ну і карацей кажучы, яна пашла ізноў, што я яе правацырую на скандал. И меня вызывае начальница отряда и говорит, что вы провоцируете, чего вы ізноў да Луцкіной, что вы ее ображаете. Я говорю, Елена Юрьевна, такого не было. Говорю, вот девчата стояли и бачили, яны, говорю, якраз были у той час там. Ну, я не ведаю, яна, мусіць, вызывала тых дзяўчат. Але мяне тады, я тады якраз была написала заяву на, каб далі мне спатканне з роднымі. И моя заява не прошла. И я говорю, Елена Юрьевна, вы же обещали? Она говорит, ну, терпишь, надо себя вести прилично. Чего ты до Луцкиной цепляешься? Я говорю, ну, я не цепляюся. Ну, і мяне забрали, і потым мне так і не далі гэтага спаткання, а потым мне за гусікі лишили мяне спаткання ўвогуле. Я не достала. Я за ўвесь час только 2 спаткання было Нет, то есть, нет, давайте тэлевізійных. мы по порядку идем. То есть уже за гэты раз у Так, капцёрцы у вас так, позбавили. мяне спаткалі. Так, все. За гэты раз у мяне ўсё. Потым прыходзіць Это уже третий раз вы опер. распавядаеце, так? Так, так, трэці раз прыходзіць опер Ганчароў. Ганчароў, так што Ярослав Алексеевич пришел и мне: "Дербиш, идите сюда". Ну, коптерку вызвал меня. "Какие у вас отношения с Луцкиной?" Я говорю: "Никаких". Говорю. "Это, говорю, я женщина, какие могут быть отношения?" Я вот их сейчас помню, я все помню, не то, ну, хоть я и маю На 100 юморе, ну, да? вот, а я помню. Так, вось, але я помню, ён кажа: "Вось чаго вы постоянно все на Луцкіну все время говорите, что вы ее оскорбляете?" Вот яна, я говорю: "Ярослав Алексеевич, такого не было". Говорю, я говорю, не виновата, я ничем, говорю, она сама лезе, а она придумывая. А, яшчэ я забыла сказать, другі раз, калі я уже пошла до начальницы отряда и говорю, что, говорю, яна выдумывая, и начальник отряда промовилася, проговорилася, говорит, что ну так, яна выдумывая. Опера ее уже зловили один раз. Ну і все, гэтага было достаточно. Потым прыйшоў да мяне Ганчарович, гэта размова, и сказал: "Я вас предупреждаю, первый и апошні раз. Я вас предупреждаю, чтобы такого не было". Я говорю: "Ярослав Алексеевич, да я ничего, говорю, ну попытайся у людей. Дербиш, дербиш, я вас услышал, дербиш", и все, пошло. И потым у меня была хна, я развела подкрашивать волосы. Ну, там як хтось волосы подкрашивает, все красятся, девчата брови, ресницы. И, ну, я покинула им такие велькі от кефира, я покинула там краситься. И девчата взяли краситься. А мы здесь были в одной секции. Яна донесла, приходит Гончаров и каже: "Я вам дал последний раз", говорит. Я говорю: "Ну и что?" Говорю: "Да, хорошо бы бровки подкрасить хной". Я говорю: "Ярослав Алексеевич, у меня, говорю, нема для бровей хны". Говорю: "Як вы, говорю, я не крашу". Говорю: "Вам треба красить, то треба у девок запытать". Ну, я так, а ён: "Дзербиш". Я говорю: "Ну, Ярослав Алексеевич, я не знаю, нема у меня хны". Дурнем я прикинулася. Ну, вот так и мне пронесло. И говорит: "Дербиш, никому не... Вы же всем давали, всему отряду красить". Я говорю: "Я никому ничего не давала, отстаньте, у меня нема ничего". Ну, вот, и якраз, а ў гэты час была ў пакоі толькі одна Луцкіна. И там была жанчына, которая сидит, Наташа Цапова. Она за забойство 139 артыкул сидит. И я Наташи Цаповой давала вось гэту хну. Ну і потым яшчэ гэта было только за мной 4 таких выпадка. Не-не-не, вы сейчас рассказали про 3. Вот зараз было Ну 3. чаму пра 3? 2 с начальником отряда я рассказала, и потом коробки были, вось гэтыя самыя, што я абразіла, яна ўсё жаловалася, а потом коробки были, и зараз хна. Тое, што я Окей, окей. красіла ўвесь атрад, што я дала. І гэта была толькі одна Луцкіна, бо мы же тады жылі у 3-й секцыі жылі. Галина І Ивановна, давала ну, мгм. ну, Давайте подытожим. За гэты 4 эпизода вас позбавили спаткання. спаткання и
і паставілі як гэты Ганчароў сказаў, першы і апошні раз паставілі на від. Понятно, хорошо. То бок, окей. Понятно. Збольшага понятно. То бок, у прынцыпе, то, што зараз можна нават падвесці, як гэта кажуць у спорце, прамежутачны вынік. Таму што, наколькі я зразумеў з гэтых вашых фраз, получается, что вы упэўнены и ведаете, и знает про гэта Так, так, Ризанович, так. которая нам это не может подтвердить, что Яна конкретно, сядзіць, толькі каб я гэта не пашкодзіла. Так. конкретно, не, а что ей это пошкодит? Получается, что она, Рассудзіць там, каб яе ў ШИЗО не яе могуць адправіць у ШИЗО. За тое, што ось я зараз, што яна, не-не-не, не это думаю. называецца, гэта пачакайце, гэта называецца нарушэнне лакацыі. У санчасці, як ты з аднаго атрада размаўляеш з гэтай засуджанай з другога атрада. Гэта называецца парушэнне лакацыі. І за гэта можна папасці ў ШИЗО. Асабіста Ну, палітычным. ну, глядите, то бок, давайте подсумуем, да? То бок, то, что мы зараз казали, то, что вы обвинувачиваете Ксению, что она... Гэта, Не-не-не, прабачце, Сярожа, Да-да-да. гэта яшчэ не ўсё. У мяне Не-не-не, яшчэ ну, ёсць такі. а мы на дадзеным этапе, у нас есть, что 2 человека праз яе заехали ў ШИЗа и вас позбавили Так, спаткання. Вось гэта конкретные так, рэчы, так. которые мы говорили. Добра, добра. Я ж просто падсумаваў там для людзей. Ну, паважанае гаспадарства, вы задавайте, калі ласка, пытанні. Я стараюся быць аб'ектыўным. Я скажу, что я не на баку ні на Галіны Івановны, ні на баку Луцкіной. Просто што калі гучаць такія абвінавачванні, і калі гэта правда, то паколькі Луцкіна з'яўляецца асобай публічнай і ідзе ў каардынацыйную раду, ну гэта выклікае пэўныя пытанні. Вось. Ну, працягваем дальше тады, Галіно. Так, далей працягваем. Так. Далей працягваем. Так як я заехала па самых цяжкіх артыкулах, мяне адразу па рашэнню адміністрацыі, яшчэ як была ў каранціне, прыйшоў замначальніка калоніі і сказаў, што я сярод палітычных заўсёды мушу ісці ў першым радзе, бо ў мне самы вялікі срок і самыя цяжкія артыкулы. І вось як мы ідзем, напрыклад, за парашкамі, мы хадзілі там піць рану і ўвечары, і заўсёды я станавілася першая. Заўсёды прыходзіла Луцкіна, станавілася перада мною. І гэта было не раз, гэта ўвесь атрад. Я прыйду і зноў стану, яна ізноў прыйдзе, пераходзіць, яна заўсёды правацыравала мяне, правакавала на скандал, каб я скандаліла. Але я, ну, гаварыла той вядучая, калі паслухае, а калі не, так вось гэта было. Яна мяне заўсёды правацыравала на скандал. І вось гэта было такое, што таксама гэта было после таго, як яна сказала, што я яе абразіла, яна пашла на спатканне, яна ўвесь час хадзіла на спатканне з роднымі. Яе ні разу не пазбаўлялі. І прыйшла са спаткання. І мы ішлі якраз на парашкі, і я говорю: чаго ты лезеш уперад? Ты ж, говорю, ведаеш, што мне трэба ісці першай. І яна все равно становілася. І потым яна прыйшла са спаткання после гэтай абразы і гаворыць, што ну што, Дербыш, про вас уже будет вся Беларусь знать. Вот. Это значит, что яе родные про мяне раскажуць. Ну, а я ёй адказала, кажу: мне не важно, што будзе ведаць Беларусь. Все ведаюць, хто я і што я. Пра цябе ўся зона гаворыць. І ты глядзі за сабою. Выйдзеш, людзі выйшлі, знаюць, хто ты. Тут сядзяць, знаюць, хто ты. І выйдуць, скажуць, хто ты. Так што глядзі за сабою. Вось. Ну і гэта вось было. І то яна час, гавару, увесь час перабягала мне дарогу, каб гэта вось а як я не буду ісці ў першым радзе, і будзе хтосьці ісці з начальнікаў і пабачыць гэта, што я іду там, ну, который прапусціць, там не ўсе, я не буду гаварыць, што ўсе там дурні ў той калоніі працуюць. Есть нармальна, там много нармальных людзей. Ён пабачыць, і на мяне адразу рапарт напішуць, і я пайду ў ШИЗО. Дык яна ўвесь час правакавала, вось, каб я дастала рапарт. І быў яшчэ ў нас выпадак. Гэта быў астатні яе відэазванок.
У нас раз у месяц можна было 3 хвілінкі патэлефанаваць па відэо дадому. Гэта яе быў астатні, бо яна пасля таго пашла на вызваленне. Мы прыйшлі 9 чалавек, прыйшлі на відэазванок на другі паверх там. Мы прыйшлі, стаім усе жоўтыя, стаім, а Луцкіна адразу пашла да псіхолага. Ну, а мы ж стаялі, чакалі. Ну, і там выклікалі, мы заходзілі. І вось стаялі дзяўчата нашыя і чулі, што Луцкіна расказвае. Заставаліся, усе адзванілі, аставаліся, яна ўвесь час там была, заставаліся я і яшчэ адна дзяўчына, яна выйшла і зараз у Беларусі. Як што зменіцца ў Беларусі, дык я тады, Сярожа, аддзельна вас набяру, яна вам скажа, бо зараз я не хачу яе правакаваць, бо яна там зараз па заканчэнню тэрміна. І этот самы, і выклікалі мяне, а Ольга засталася. Я выходжу, яна, у яе вялікія вочы. Я говорю, што здарылася? Ну, яна там гаворыць, Ганна, пиздец, гаворыць, ну так і гаворыць. Я говорю, Ольга, што здарылася? І тут яе паклікалі да званка. Ну, а я ўжо спусцілася на низ, бо мы не маглі хадзіць самыя, нас вадзіла вадзяшчая вадзіла. І чакала Ольгу. А Луцкіна яшчэ ўвесь час сидзела ў псіхолага. Як сама, як адразу, як прыйшлі, яна адразу напрамую пашла туды, яна сидзела ў псіхолага. Я дачакалася Ольгу, і говорю, Ольга, што сталася? Мы ідзем, і Ольга мне шэпча, говорить, Івановна, я чула, як Луцкіна здае не толькі белых, але і жоўтых, нас здае. Я говорю, Оля, ну што ты гаворыш? Івановна, я чула. Я говорю, ну, а я табе што казала, кажу. Бачыш? Ну так. І потым я не ведаю уже, калі прыйшла Луцкіна. І пра гэта я не хачу просто чалавека гэтага, бо ён, ну, выйшаў і там жыве ў Беларусі. Вот Я это вот баюся за Оля, да? яго. Хорошо. Так, так. Поважанный, Пусть як мы вернемся, Сярожа, дадому, это саме, у вас будзе яшчэ гэта праграма, і вось тады з Ольгай звяжуся, і Ольга вам все апавядае. Ой, я трохі, прабачце, да польскі ўжо пачынаю гаварыць, і яна вам все апавядае. Я зараз звярнусь Зараз я не магу. Я зараз звярнусь да гледачоў. Паважаныя сябры, калі вы валодаеце інфармацыяй, якая можа пацвердзіць або абвергнуць словы Галіны Івановны, напішыце, калі ласка, мне, я вам гарантую прыват. Вось, канешне, мне вельмі важна, каб вы былі жывыя, таму што самі ведаеце, да? Ну, не хотите рызыкаваць, не рызыкуйце, но калі вы у бяспецы, я лічу, што гэта, ну, патрэбна зрабіць, ну, каб ведаць праўду, таму што, напрыклад, ну, нам надо ведаць праўду, кажа і Галина Ивановна, ці неправду. Вось, и мы знаем, что гэта могут подтвердить только сведки, которые там были. Поэтому, калі ласка, пишите. Мой телеграм-канал ёсць у опісанні гэтага відэа. Ось, ну, мы ж все ж таки змагаліся за праўду, так? Праўда павінна заўсёды перамагаць. Вось, я скажу, паважаныя гледачы, што я связывался сегодня с пани Луцкиной. Вось, мы размаўлялі по телефону з ёй. І урэшце рэшт, вось яе каментарый, ён вельмі лаканічны, я вывожу яго на экран. Вось, яна кажа, што гэта ўсё неправда. То, што кажа Галина Ивановна. Вось, таму я кажу, гэта важна высветліць. І сёння вечарам спадарыня Дуліна напісала велізарны пост. Вот, яна сцвярджае, што абвінавачванні Галіны Дзербыш гучалі і раней, і в яе асабісты адрес. Вось. І по версіі Наталі Дулінай гісторыя з Луцкіной магла вырасці не з новых фактаў, а з даўняга асабістага канфлікта сярод-асяроддзя. Ну, а навогуле Наталья, она все сводзіць да лічнасных адносін Галины Ивановны и Ксении Луцкиной. Вот я кажу зараз то, что есть. Вось, ну, а до вас есть пытанне, пані
пані Галіна Называется Івановна. "Спадарня", называется Спадарення вам "Спадарня", больше Галина. подобається, да? Ну, ви ж ви Да, ж ви ж полька, ви ж полька, польки пані. Слухайте, так, я бачив полька. ваше інтерв'ю нашій Ніві, і чомусь там ви там нет ні про Дуліну, там нет ні про Луцкіну. Вось. Вы там как-то, ну, без прозвішчаў кажаце такое, ну, вы самі ведаеце што, ну, как бы это, ну, не аб чым. А чаму вы тады нашай Ніве не распавялі? Паважаны сярожа, паважаныя ўсе нашыя гледачы, которые мяне чуюць і бачаць. Я ўсё распавяла. І як у мяне ёсць, я не ведаеце, у мяне так, ці яно ў мяне у тэлефоне, может, только ў старым бою. Зараз у мяне новы тэлефон, ці сохранілася. Там было, я распавядала, пра Лускіну распавядала, пра Туліну распавядала. Але ж я не ведаю, чаму так. Э, так Ну, трэба было камусь. яны гэта не апублічылі, так? Я так Не разумею? публічылі, так, я распавядала. Я многім я распавядала свабодзе, гаварыла таксама. Таксама А гаварыла, я не помню якойсьці журналіст, там, было такое, дзе 9 чалавек, там Дуліна, Луцкіна, Такарчук Оля, і потым чытала, што Воля Такарчук гаварыла, што я вельмі ганаруся, што я находжуся ў гэтай камандзе, а я не ганаруся. Я вот тады для той журналісткі патэлефанавала, і я ёй сказала: навошта, чаму вы мне не сказалі, што будзе Луцкіна і Дуліна? Я не хачу нават з імі разам быць у адной гэтай вось перадачы, тое, што яна апублікавала. Я не ведаю, там 9 чалавек было. Ці 6, хіба 9 ці 6, я не помню, честно ну говоря. ладно. Яна сказала: "Ну так, вось так, так". Я рассказывала ўсім, я То бок і чыста свабода, і наша Ніва не, не, а вы мусіць, не хацелі, можа, каб гэта, ну, каб ну, можа, хацелі, каб ціха было, каб ніхто тут нідзе ні з кім нікаго не абразіў, не паліваў брудам якімсьці, так як зараз мяне Дуліна палівае. не, ну Дуліна не палівает вас, яна просто Ну, піша, дык ну, яна не Я читала яе пост. Я могу рассказать все про Дулину. усё это што? Ну, усё. Бо там яна не дапісвала, она там піша, але чамусьці не піша. Я да яе нейкіх не мела, мне да іх ніякіх не было прэтэнзій. Пакуль не здарыўся ў нас выпадак. Мы пашлі ў капцёрку цэнтральную получаць там адзенне, там, которое нам аддаеш адно, забіраеш другое. І вось там у яе было там з тымі з плашчамі. Ёй зялёны запісаны, а шэры прыслалі ці наоборот, я ўжо ўвогуле не помню. Яна там стаяла, сварылася, прыйшла, і потым тая каптёршыца донесла начальнику отрада Ангелине Сергеевной. И та Ангелина Сергеевна у нас, это было першую змену, дзеўкі працавалі ў другую, яны пашлі да працы, а мы уже пенсионеры стояли на проверке. Подходит Ангелина Сергеевна и Дулину отчитала за то, что она там устроила балаган, что она пререкалась с администрацией. И вот и все, и мы разошлись. Я тогда еще в 9-м отраде была, и я захожу у коридор, стоит Дулина. Ну что, довольная? Довольная? Я говорю, я не разумею, ты о чем? Довольная? Я пошла. Мне надо с вами поговорить. Я говорю, ну я человек с юмором, говорю, у меня сегодня неприемный день, приходите завтра. И пошла наверх. И она бежит за мною. І на коридорі я йшла переобуватися, і на коридорі яна заяўляе, а сидить Шапель Галина Сидоровна сидит за столом дежурная, Дулина заявляя: "Вы меня обозвали матом". Я стала, изумилась и говорю: "Ты что, с печки упала, ты что?" И она: "Вы меня обозвали матом". И тут Сидоровна, говорю: "Сидоровна, вы свидетель, вы чули, говорю, что я ее обозвала матом? Говорю, что ты до меня цепляешься, провоцируешь, что тебе треба от меня?" Ну, а Сидоровна, такая женщина по 139 статті сидела, каже: "Дуліна, я тебе зараз як умажу, то розмажу по стіні". І все, Дуліна відчепилася, я пішла переобуватися. Потім другий випадок, у баню ходили. Потім Лена Гончарова, завхоз була у нас тоді, вона за мене заступилася, это белая.
І потім ходили ў баню. Дык там штосьці яны там з Сідараўнай, там не знаю, там раздзяваліся побач, там адна ну штырхнулі ці што, я так не слухалася, толькі чула, што Дуліна крычала ў бані: «Я вас усіх на чыстую воду выведу, і вас, і Ганчарову, і Дзербыш выведу». Я думаю: «Ро, што табе Дзербыш нарабіла? Я вас усіх выведу». Ну, на гэтым закончылася. Потым Дуліна напісала, не ведаю, Лена Ганчарова яе вадзіла на КП-2, напісала 3 ліста А4 і занесла на КП-2. Это было ўсё ў 23 годзе. І гэта было, ну, осень уже была. Напісала, яе адвяла Ганчарова, тады ўвесь атрад яшчэ быў у гэтым, не на рабоце. Усе а якраз начальнік калоніі тады дзяжурны быў. І Дуліна панесла гэтыя лісты. Пасля гэтага мяне выкінулі ў 19-й атрад, Лену Ганчарову праз месяц тоже ў 19-й, а Сідараўну 74 гады, старая жанчына, такая груздая, яе ў 5-й выкінулі атрад, ці ў 4-й. Ну, выкінулі яе тоже ў другі атрад. Нас усіх параскідалі. После похождения Дулиной на КП-2. Якраз и дежурный начальник колонии. Что я могу думать про это? Вот Не, это ну, так и было. ну, Ну, что это я было? разумею, но все роўна, пані Галіна, гэта так все роўна то, што вы кажаце, вот предметно там было, да, чётка. Пазбавілі, спаткання, дваіх пасадзілі. Ну, хоць там, да, можа Так, быць, там так, не так, вельмі так. пераканаўча, типа. Хорошо, а вот, напрыклад, што зрабіла такого Дуліна, да, каб хтосьці А пацярпеў? для меня я потерпела. 9-й атрад находился на другим поверсе. Треба было ходить на другі. А 19-й атрад знаходзіўся на 4-м паверсе. І мне трэба было кожны дзень 12-16 раз спусціцца і падняцца наверх. Мне ў мае годы. Мне ногі ўжо хворыя, прабачце, мне за 60 гадоў, я мусіла 12 раз, хай будзе, спусціцца і то не ісці так, не паўзці нага за ногу, по-быстрому подняться на проверку, на завтрак, да, санчасти, и там и пошло, и пошло, и пошло. И есть Так, разница. Для меня есть другий поверх и есть 4-й поверх. ну, Поверьте, я шла. Мне не, тяжко понятно, было понятно. идти, а я шла. Понятно. Я Ну, мусила идти. понятно, понятно. Давайте пачытаем каментары, а потым я яшчэ вам задам парачку пытанняў пра ваша цяперашняе жыццё. Так, хорошего дня вечара, прывітанні. Сябры, вельмі удзячны вам, што вы сёння вечарам з намі. Нас зараз глядзіць 120 чалавек. Ставце, калі ласка, Хорошо. падабайкі, шырце эфір, задавайце пытанні пані Галіне. Так, прывітанні, так, слышно, видно, чэсць Беластоку, вітаначкі. Так, так, она еще и на БТ работала, караул. Ну, то, что работала там, ну, это как бы мы же разбираем не то, где кто работал, мы разбираем, кто праз каго пацярпеў. Тут же гэта важно. Так, это нормально, что так, ща помню, как Курейчик затрагивал тему посадки, ну, вас, этой женщины написано, не знаю, не памятаю. Всем привет. На картинке не хватает Лукашенко в камере, да. Так, Коновалова таксама. А вы сидели с Коноваловой? Я не сидела, она сидела Всё. ў другім атрадзе, я нідзе не сидела. Не ведаеце пра не нічога, окей. Так, Ведаеце, там штосьці, я не могу говорить, там не-не-не, ходзіць шуткі, але як я сама не паспытала, не. я не уверена, я говорить не буду. Не-не-не-не-не. Вы кажаце толькі, што вы перакананы ведаеце. Говорю тебе, что я ведаю, я весь час. Вирус, есть и юридические доказательства, что Луцкина стукачка. Ну, я вам скажу, что юридических как бы нет, только если вот люди. Если еще напишут люди, позвонят, это будет самая лучшая зворотная связь. Вось. Так, относимые, да. Да, вот по факту у нас как бы нет доказательств. Вот таких, что прям как надо в суде, нет. Просто слова людей. Но в тюрьме они значат как бы, ну, все. Максимум Так, аудио, думаю, а возможно только показания других осужденных или палачей режима. Если у них есть подписанные бумаги с режимом, ну, узнаем мы про это или нет, я не ведаю, если есть. Так, то, что пропагандистка, ну, мало ли, люди поуходили с телебачення, ну, так, это не...
Так, всем привет. Тут кто-то писал вам, кто-то вас нашел, Галина Ивановна. Кто-то вас нашел, я вот Да, еще этот коммент. дякую. Человек, Що там? свидетель того, что она говорит, это показания. Да, кстати, к этому можно ставиться абсолютно так. То, что кажа Галина Ивановна, это есть как бы показания. Вот, Я могу вот, отказать за каждое свое слово. слушайте, удалила сообщение People Беларус, писала вам, я точно помню, аватарку, ладно? Так, показания. Василіна, дякую вялікі за донат. Так, Галина пенсионер. Так, Да, пенсіянер. пенсионер. Так. Але ж Галина і смелая, годная жанчына. Дзякуй вам за смеласць, шчырасць, няхай складаецца ўсё на лепей. Ну, нам тут галоўнае, Ірына, каб было як мага больш Дякую. даказухі. Ось, а Луцкина готова выйти в эфир. Значит, смотрите, Луцкиной я отправил видео, там, где с Белостока, вот, и сказал, что у любой форме может дать коммент, может выйти со мной в эфир. Вось, ну и она мне сказала, что яна не хоча нічога гэтага раздзьмухаць. Я ее цудоўна разумею. Вось, ну и написала кароткі камент, зусім кароткі, я вам его ўжо показывал. А вот, Галина, вітаю. Мы з вами былі разам затрыманыя каля чырвонага касцёла па адміністрацыйнай справе. Нас было 5 жанчын у маскоўскім РУВД. Вельмі прыемна вас бачыць. Сергей вам дашле мой контакт. Ну, давайте через мой телеграм свяжемся. Ну, так. Тут вирус пишет, тебе документ. Так, ладно. Галина, трымайцеся, моя падтрымка вам. Ну вот, это Василина, дякую, да. Так. Что тут вирус пишется всеми. Что за Перешла, вирус? перешла на бок. Ну, слушайте, ну вот у меня, как бы я вам широ скажу, Галина Ивановна, у меня такое ощущение, что вы продузято ставитесь и до этих обоих женщин, про которых мы сегодня сказали. Что Не? у вас особисто? Не, для мяне ведаеце што? Я ўсё жыццё сваё, колькі я сябе памятаю, мне заўсёды прыходзіцца гэта ўсё гніллё разграбаць. Працуючы бухгалтарам-рэвізорам 25 гадоў, я всякае пабачыла. 5 гадоў галоўным бухгалтарам працавала у фірме «Вет» таксама. І села я председателем контрольно-ревизионной службы спільноты палякаў. Так, і я, ну, я ўсё побачыла. І везде, якія сітуацыі былі бытавыя всякія. Мне заўсёды прыходзілася адстаиваць праўду. І заўсёды, ну не заўсёды, але і адстаивалі часта. Ну і было такое, што цярпела, і ад улады цярпела. І зараз села той же самый председатель сельского совета там. Усё вспомніў мне, што я з 8-го года па выбарах хожу. Усё прыпомніў. Ну, але ж праўда, есть праўда. Я заўсёды дабівалася праўды. І я не ведаю, людям лепей відаць. Калі я знаёмілася з матэрыяламі уголовнай справы сваёй, я знайшла такія паперы. Там людзі хадзілі, пісалі ў КГБ, пісалі, хто я, якая я, і прасілі, каб мяне адпусцілі. Там 44 чалавека. І вось у мяне есть ксеракопія гэтага самого. Ну, там, відаць, я цэлае жыццё там я была ў іх на віду. Што не зраблю, за мной сачылі і цяпер сочаць нават. Ну, я не ведаю, вось такі чалавек. Праўда, гэта наперш. І праўда, заўсёды яна голая. Хто бы яе як бы і не адзяваў, але яна заўсёды голая, яна вылезе. Адзежак ёй не патрэбна, гэта запомніце. І тое, Ну што я так. гавару, зараз, можа, я не магу ўсіх прозвішчаў назваць. Людзі многія выйшлі па заканчэнню тэрміна, яны ў Беларусі. Многія сядзяць, ім таксама пашкодзіць. Зараз я вам сказала пра Рызанович Любоў Александровну. Я перажываю там пад любы матыў, любой предлог яе могуць пасадзіць у ШИЗО. А яна таксама хворы чалавек, яна мела аперацыю на трэпанацыю чэрапа. Ну, с головой были. Она мастер спорта по плаванию. Это я уже, калі пазнаёмілася з ёй у турме, дык тады даведалася. І была яна вельмі цяжкую аперацыю. І для яе гэта стрэс будзе. Кажа, кожнае ШИЗО для тых, хто астаўся, гэта стрэс.
хто не быў, Ну, я не была ў ШИЗО, э, але была ў карцеры. Я ведаю, што гэта такое, як сабака ляжыш там. ну да, ну цікава, што вось яны вас не чапалі, таму што вы былі хворая і Тулускіну, М, а вось так. Різанові чапаюць. Ладно, давайте не будзем яе ўзгадваць, пускай Але там. ведаеце што? Кожны раз пасля камісіі, як уже мне уже начальнік камісіі выносіў это сама перад вынесеннем прыгавора, як мы называлі, так, прысуда таго на той камісіі, ён заўсёды казаў, кожны раз, я была 6 ці 7 разоў, не ведаю, колькі я была там на камісіі, ён казаў: "Выйдзеце з кабінета". Я выходзіла, ён адразу браў тэлефон, камусьці тэлефанаваў, і потым я ўжо заходзіла. І я заўсёды атрымлівала, мяне заўсёды ад мяне забіралі спатканне кароткае, забіралі доўгае спатканне, і за ўсё ўвесь час я толькі 2 раза бачыла родных. Для мяне гэта было самае вышэйшае пакаранне. Я прасіла: "Адпраўце мяне ў ШИЗО, астаўце мне спатканне з роднымі", а яны рабілі ўсё наадварот. Ну да, да, Біце, яны ж біце, да, і ўсё. робяць то, што, б'ют по слабой показал Так, слабину, па они бачаць, слабым. что тебя чапае, Так, и тебе так, того так. того тебе От. позбавить. Так. І ось Так, я думаю, што начальнік калоніі заўсёды званіў камусьці і раіўся, што за мной рабіць, ці ў ШИЗО, ці штосьці забіраць ад мяне. Ну, можа, ў КГБ званіў. Я не ведаю, увогуле, я не магу гэта сказаць. А для мяне было спатканне для родных з роднымі, гэта было самае дарагое, што ад мяне забіралі. Бо я была злоснікам увесь час. Усе званілі 3 разы на месяц, я толькі раз на месяц званіла. І одно відеозвонок быў. Усе хадзілі ў таварку, ну, у кого там былі грошы, хто мог таварыцца. У мне была пенсія, я магла на 240 атаварвацца рублей, а мне толькі давалі 84 рубля атаварыцца. Што за 84 рубля можаш купіць? Там практически нічога не купіш. І ходзіш галодны. ну а у турме, представьте себе, одна базовая 40 рублев. Ладно, двигаемся далей. А была у вас Гэта в турме махчимасць? 2 базовые. Нет, нет, там вот, ну, одна вот, у Виталика была одна. А была ли у вас махчимасць пагаварыць з ёй на воле? Ну, а так а Кем? навошта, да? Ну, с Лускиной, наверно, ну. Не, вы знаете, что я палітычная заключённая, але за 5 гадоў штосьці яшчэ такое турэмнае да цябе прыходзіць, калі вот так над тобой здзекваюцца, памагаюць табе тыя ж угалоўнікі, так, і ты ім вельмі ўдзячны. Белыя дапамагаюць, ну, не ўсе таксама, але ж ёсць такія людзі, і ты штосьці у цябе такое заражаецца зэкаўскае, і то якосьці, як то галіма. Есть такое слово ў зэкаўскай, ну, гэтым языку галіма. Мне галіма з ёй размаўляць, ведаеце. Галімо. Ну, понятно, типа, я понял, да. Сергей Ну, выступает в качестве третейского судьи. Нет, я не выступаю в качестве третейского судьи, я просто хочу показать, что такие моменты, когда человек для того, каб уратаваць сваю, ну скажем так, жыццё, скуру, благополучие, выкарыстоўвае для гэтага пакуты других людзей, гэта непрымальна, так, так. асабліва для людзей публічных. Я не абвінавачваю ні Дуліну, ні Луцкіну. Я просто даю чалавеку выказацца, а вы самі рабіце свае вывады, верыць, не верыць, дастаткова доказаў, пераканаўча, кажа пані Галіна Івановна. Просто я лічу, што такія рэчы нельга прапускаць міма. Для гэтага павінны Так. быць СМі. Калі яны гэта не робяць, ну, тады гэта робяць, тады гэта раблю я. Вот. Почему другие заключенные не говорят о ней подобного? Ну, конкретных фактов нет. Ну, я не знаю почему. Почему вы не допускаете, что там против вас и ноги плели специально? Я вам скажу так, Игорь Дедуэль, если бы про мяне нехта такое сказал, як зараз Галина Ивановна кажа про Луцкину, я бы даў бы разгорнуты каментарый, я б гэтага чалавека просто за мной нічога няма, разумееце, і таму мне там няма чаго баяцца. Любые комментары, понимаете? Вот. Почему другие не говорят? Не знаю. У нас вот было с этим, я снимал фильм про козлов, как вот политические стали козлами и, ну, получали свое благополучие за счет других политических. Ну и все.
Все это была правда. И тоже доказательств не было таких железобетонных. Были показания людей. Я там поменял голоса, хотя я все сохранил от них. Вось, Максима хтось і про Луцкіну расскажа, или про Галину Ивановну скажет, что она кажа неправду. Я это все опубликую. Я яшчэ раз нагадываю, я не на баку, ні на тым, ні на тым. Так, так, падабайкі. Так, спытайцеся, хто муж Лузгіной, дзе ён зараз. Ну, это у нее только спытацца, я не ведаю. Хто муж Лузгіной, вы не ведаеце? Я не ведаю. Я наколькі ведаю, у яе ёсць сын, бо бацька прыязджаў заўсёды з сынам, а ці ёсць у яе муж, не ведаю. Так, а что про ее говорить было? Воспринималось как обычный стукач-провокатор, а вот когда полезла в КР, тут и стоит озвучивать, кто она есть. В принципе, нет, ну, сказала же Галина и Оксана Якушек для тебя, да, я ж повторил вопрос. Давала показания Галина Ивановна нашей Ниве, давала Свободе, про Ксению и про Дулину, яны гэта не опубликовали. Вось так. Это памятаеце, як про тых хлопцаў, которые были в рабстве у Машэнскага? Яны ж тоже прыходзілі расказаць зеркалу нашай Ниве, их не опубликовали, вось гэта. Так, витаю вас. Мы задаем вопросы, а вы не отвечаете. Я отвечаю на вопросы, Игорь. Отвечаю. Я могу вам прапанаваць паглядзець яе інтэрв'ю. Гэты момант там просочвался. Немножко не понимаю, про что. В интервью в нашей Ниве там было, но там было без фамилии и неясно. Дулина Там К. былі фаміліі, я называла. Я говорю, можа не захацелі, каб гэты бруд вылазіў, але як я побачила, да мяне попала на тэлеграмны спісак, і там была Луцкіна, я адразу, я не ведаю, як такія людзі. Для таго я запытала ў Ціханаўскай, як людзі попадаюць у тую раду, на якім, як іх выбіраюць, адкуль яны прыйшлі, хто гэтыя людзі. Не ведаю, так я адказу не пачула. Сказала, што вось прыедзе Павел Павлович Латушка, і ўсе пытанні яму задаваць буду. Ну, Адкуль? ну вот Игорь Дидуэль. Як яна злівала у людзей у калоніі палітычных, которые там, над которымі здзекваліся, прашлі той ад, то як яна пойдзе ў коордынационную раду, то там я не ведаю, там увогуле у яе там як для каровы луг. Яна там будзе пасвіцца, яна будзе ўсё зліваць. Ну, Таких не не. можна дапускаць у коордынационную раду. Ну, Хто гэта ў Игорь, той радзе? Игорь Дидуэль, Адкуль тыя людзі? не, я так, пуская стримы лицом к лицу, как юрист, смотрю на факты, а пока слова. Да, Игорь, просто, ну, ведаеце, я не хочу, каб вы трапілі ў турму, но, напрыклад, калі б у вас быў бы такі досвед, ну, з кропкі гледжання юрыспрудэнцыі відавочна, толькі словы. І нават калі знойдуцца іншыя сведкі, которые прыйдуць з адкрытым тварам, скажуць, пацвердзяць, напрыклад, словы Галины Ивановны, тоже будзе, толькі словы. Так, с Луцкиной. Так, ну, какие факты, что вы говорите, документы, да-да-да, совершенно верно, нужно открытое письмо, давай говори. Нужно про всех такие рассказы документировать. Ну вот мы и документируем, это останется в интернете, может быть, там праз нейкі час хтосьці яшчэ далучыцца. Так, глядя зараз на Такарчук, добра ўсё пачынаеш разумець. Так, а яна так, Серега, привет. А вось тут не спадабалася нашай гледачкі, што вы Ангеліну Сергеевну называеце імя па бацьку. Так. Ну чего, Ангелина Сергеевна, она справедливая была. Я ее поважала як начальника отряда. Я не скажу про яе нічога дрэннага. Ну, Я окей, про яе окей. нічога не могу сказаць. Дарэчы, быў у мяне там таксама адзін міліцыянт, ну, я пра яго таксама нічога дрэннага не магу сказаць. Хваліць не буду, как бы, но Так, па-чалавечы нічога не скажаш, даже больш скажу, што слова трымаў мужик. Вось так скажу. так. Серега, І гэта привет, не забудь справедліва была. про обещание по Центру беларускай солидарности. Ну, я працую, на польском языке зараз гэта публикую. Так, Инна Широкая, вы видели? Ну, мы это уже обсуждали. Кстати, что вы видели Инну Широкую фотосессию? Она тоже идет в координационную раду, голой нафотографировалась. Ну, не сильно голой, но так, ньюс, скажем так. Ну, Ось. молодая, есть что показать, то глядите. Ну да. Я Ну да, старая, то не буду фотографироваться голой, бо я уже старая, молодая, да глядите, радуйтесь, что побачили.
Я нічога не магу пра яе сказаць. Гэта я не ведаю яе. Ну вот, кстати, к вам, вполне такое, по делу, да. Вот вы сказали, от такой Мгм. болезни, как у Лускиной, нормальные люди уже давно бы сдохли. Вот. А как вы Так. считаете, это нормальная фраза? Вот Гэта сами. ненармальна, гэта так сказаў і быў такі выпадак, пашлі ў санчасть. Першая была Луцкіна, а потым заходзіла я. І я кажу: «Мне выпішыце тых парашкоў, што і Луцкіной». Кажу, каб, а ён кажа, гаворыць: «Ну, гаворыць, дыягназ, яе дыягназ, кажа, гаворыць, уже даўно пара здохнуць». І засмяяўся. Вось я Не, тут ну, гавару ягонымі словамі. не, Хай ну, жыве. ну, не, У ну, яе это, ну, сын, я нікаму, Сярожа, я нікаму, і ўсе гледачы, я нікаму, ні ворагам, ні сябрам нічога не жадаю дрэннага. Жывіце, пакуль можаце, але для тых, хто гэта ўсё робіць гадасці, жывіце і аглядвайцеся. Мы ўсе ходзім пад Богам. Дай Бог усім здароўя, а Бог ведае, каму што даць. Вось я з гэтай так, я 5 гадоў у калоніі з гэтымі пражыла. Бог всім дасць тое, хто што заслужыў. ну, гэта так прогучало, а я так скажу, тоже мне там ухо резануло, как бы, ну, думаю, на эмоциях человек, потому что Не, я же, гэта не на эмоцыях, гэта так казаў той лекар казаў, да ну, это которага было ты непонятно в засмяялся. контексте вашей беседы. Ладно, окей, Не, проехали, прабачце, хорошо. калі ласка, гэта я паўтарыла словы лекара. Вось я вам выпадак сказала, што мы ў санчасці Ну, вы там Луцкіна, не а потым сказали, я поэтому заходжу. непонятно. Они через 3 месяца все Ну полиграф прабачце, пройдут. Не пройдут. прабачце, ну поліграф, ну, А справа не, а што такая. паліграф? Наўрад ці там яны пройдут полиграф, яны не захочуць яго проходить. Так, и моей жене приглашение присылали баллотироваться в традиционный совет, не зная ее вообще, а просто со старта идти в КР, надо в кавер, типа, и начали там голосовые присылать. Могу пруфы скинуть позже. Ну, пришлите, пришлите. Интересно, если что-то будет, опубликую. Мельникова ж вернулася усю. А, блин, как-то наступная Лузгина будет, не знаю. Так, опять виляет, кто-то сказал. Смело сбоку широкая. Я б не хотела, каб на мои голые здымки хтосьці нават просто разглядаў. Я себе кошт ведаю. Ну, слухайте, мы широкая 50 годов. И, ну, тогда, ну, в хорошей форме она, безумовно. Ну, маладзец, жанчына. Вот. Паважаю жанчын, которые за сабой глядзяць. Что я хотел сказать? Яна можа рабіць все, что заўгодна, і любой чалавек можа рабіць, кожны себя цэніць, як ён себя цэніць, но просто прадаваць гэта за палітыку, што там ісці ў палітыку, знае, как, якую народ мае ментальнасць, такое сабе, да. Вот. Ну, Ну, с той же Дулиной она слово Лукашенко не хотите повторить? Почему вы со всеми общаетесь нагло и на «ты»? Это к вам пытание. С той же Дулиной, она же доцент. Ну, доцент. там, як сидишь у калоніі, там все зэчкі. Там нема дацэнтаў. Я председатель контрольно-ревизионной службы, и что? И что? Не, Там ну усе просто, не, адзінакавыя. ну, То можа мне трэба было перад Дулінай тады поўзаць, я не ведаю, ну да прабачце. не, мы ж просто пытаются про ветливость, про выхованность, я так разумею. Чаму так? Я з ёй увогуле, после таго выпадку я з ёй увогуле ніяк не Ну, кантачыла. так, Або яна ж там, прабачце, Сярожа, я яшчэ хачу патлумачыць, там сядзела ў 9-м атрадзе, прыйшла не ведаю, хіба з другого атрада прыйшла пісанка Галина Станиславовна, которая выдумала, что я при усіх сказала, что я яе там зарежу, горло перережу ці што. Ну дык яна была спецыяльна пераведзеная для таго, каб мяне правацыраваць. Яна колькі раз уже мне нават этот самы, ну, і рукой стукнула локцем. Ну, увогуле яна была пераведзена спецыяльна для правакацыі. Гэта я ўжо потым даведалася, ну, а што зробіць? Ладно, Галина Ивановна, я вам шчыра скажу, вось маё меркаванне, вось ваши Ага. адносіны і то, як вы кажаце пра, ну, безадносна вот таго, што там хто, ну, селі там на, што вас пазбавілі спаткання, што пасадзілі там у карцер. Просто такое ўражанне, што у вас свая такая асабістая непрыязнь, ну, такое ёсць.
ну как ёсць. Ну я ж не кажу, што вы там павінны там Вот. іх любіць, ці они вас, ну вось так гэта праглядаецца. То бок, ну не вельмі так аб'ектыўна. Маеце, значыць, падставу, наверно, не ведаю. Просто кажу, як гэта выглядае са стараны. Ну вось, как я вось гэта бачу. Ладно, давайте. Ведаеце, Да, гэта са кажыце. стороны выглядае, як ты там аказваешся, і той чалавек, который сядзіць таксама за палітыку, за слова, за которое сказаў за свабоду, што ты пайшоў, і ён такі ж самы, як ты. Над ім таксама могуць здзекавацца адміністрацыя. І ён цябе яшчэ ўдае. Гэта вельмі балюча. І гэта для мяне, мне нават не тая боль, нічога так не было балюча, як тая здрада сваіх, которые тебе ось готовыя здаць. Яны думалі, можа паменшыць тэрмін, ці што, ці выпусціць. Ну я не ведаю, но так гэта не можа быць. На чужым няшчасці сваё шчасце ніколі не пастроіш. Ты не будзеш ніколі шчаслівы. Гэта так яно есть. Я прожила век, я достойную жизнь прожила. Я гэта магу удакладніць. Ну вот, кстати, вот от жанчыны з тюрьмы. Слухаю і сорамна. За 3 гады на зоне не пасварылася ні з кім з палітычных. Падтрымка сваіх любым коштам. Там для мяне было жыццёвым крэда. Ну, я ни с кем тоже не сварылася, пакуль мяне правацыравалі. Не я пачынала першая, не я. Так, Петрухін не морозь. Люцифер, как? Ну, сябры, дзякуй за за каментары. У нас уже падыходзіць час праграмы. І хачу вам задаць пару пытанняў. Вы Так, сказалі, што у слухаем. вас новы тэлефон, вось кватэру Так. вам сказалі, што далі сацыяльную. Вось. А скажыце, а як бы вось нашым пенсіянерам так папасць, як вы, чтоб ім давалі таксама сацыяльныя кватэры, каб яны плацілі толькі за камуналку? Вось так я получила не социальную кватэру, я атрымала камунальную кватэру. Буду плаціць толькі за камунальныя паслугі. Ну гэта, па-першае, я вам адразу скажу, за мяне хлапаталі. Пал Палыч Латушка хлапатаў, Мгм. пісаў, да мэра тутай нашага горада пісаў. Потым спільнота палякаў, так, прэса спільноты палякаў пісаў, прасіў, каб мне далі кватэру. І пісаў тая фундацыя пісала, у которой я фундацыя дыялог, там прэсас пан Міхал, такі чалавек вельмі вялікага шчырага сэрца, ён вельмі за нашых палітычных перажывае, таксама падтрымлівае і гатовы аказаць дапамогу. І ён таксама пісаў і хадзіў туды. Вось 3 чалавекі за мяне хлапаталі. Ну я і сама яшчэ пісала, ну так як я маю польскае грамадзянства, я грамадзянка Польшчы, і вось я атрымала. Ну відаць, ну Бог дапамог. Рука Бога, як кажуць, і Бог дапамог з дапамогай людзей. Ну, слухайте, просто ведаеце, цікава, а як бы так, чаму Пал Палыч вось вам дапамагае, а камусьці іншаму там не дапамагае? Ну, хацелось бы, каб Ну, усім было добра, не? Ну, запытайце ў Пал Палыча, чаму ён так робіць. Але я ў яго попрасіла дапамогі. Я яму сказала, што Пал Палыч, есть такая магчымасць атрымаць мне кватэру. Дапамажыце, калі ласка. Ну і ён напісаў, я попрасіла, ён напісаў, дапамог. Нетка не адмовіў. Гэта з нашых, я вам скажу, з нашых беларусаў адзіны чалавек, который мне дапамог. А так, не хачу нічога далей гаварыць, попросту не хачу. Не, ну окей, окей. Просто это у открытой крыніцы, таму я у вас пытаюся. У нашай ніве гэта было Так, ён мне напісана. Так, дапамог. Я яму вельмі ўдзячна. Яму, так. вось нашаму прэзісу спільноты палякаў і нашаму прэзісу фундацыі дыялог. Я Калі, ім гэтым людзям вельмі ўдзячна. калі мы вернемся домой, пані Галіна? Ой, не ведаю, я таксама. Ведаеце, што толькі ўсім хачу сказаць. Тут я недалёка каля граніцы, я буду стаяць у калейцы першая, падходзьце, я ўсіх прапушчу. Все да хаты паедзем разам.
Ну, дай Бог, щоб так адбылося. Адразу Добра, шукайце мяне, я буду першая стаяць у калейцы. Адразу ўсіх прапушуся, разам паедзем. Усе трэба толькі маш на танку, можа, там якога гепарда купім ці то што, можа, не дапамогуць нам ведаю. тут гепарды. Сядзем усе і паедзем. Ну, так усе зато памесцімся. Адзін на Доб- аднаго, але паедзем, ён магутны. Добра, дзякуй вам вялікі Я за думаю, што вернемся. Я таксама вельмі хачу дадому. спадарня Галіна. Дзякуй вам вялікі за этэр. Развітвайцесь з гледачамі і будзем з вами таксама развітвацца. Вельмі вам удзячны, што знайшлі час і распавялі сваю гісторыю і, магчыма, карысную інфармацыю пра Ксенію Луцкіну. Так. Так, я хочу звярнуцца да людзей усіх, хто што ведае і хто вось такія выпадкі, пра которые распавядала я, то я вас прашу, не трымайце ў сябе. Трэба, каб людзі ведалі, бо тыя, як яны пойдуць далей, яны будуць намі кіраваць, і з гэтага нічога не будзе добрага. Вы самыя бачыце не раз на гэтым усім. По той бок граніцы вы ўсё бачыце. Дзякуй вам усім за каментарыі вашы, за шчырыя. Самае галоўнае праўда. Дзякуй вам, Сярожа, што далі магчымасць з людзьмі пабачыцца. Можа, хтосьці мяне шукаў, яшчэ для асабістага так, каб асабіста паразмаўляць, то прашу звярнуцца да Сярожы. Да, все, дзякуй, Дзякуй вам да усім. пабачэння, Трымаемся. жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Да пабачэння. Адключаем. Шаноўнае гаспадарства, ну вось такі атрымаўся эфір. Вось, дзякуй, што былі з намі сёння. Напішыце, карысна займацца вось гэтым ці не карысна. Як вы думаеце, ёсць ад гэтага нейкі будзе прыход ці не, бабуля странная? Ну, людзі ўсе розныя, чаму странная? Як па мне, любы чалавек можа, ну, выказацца тут. Гэта ж не СМі Светланы Ціханаўскай. Я кажу сразу, што я заўсёды прадастаўляю слова таму боку, пра который ідзе размова, і калі захочуць Здуліна распавесці, Луцкіна, вось, я запрашу. Ну, калі латушка для вас добры, то ўсё праясняецца. Ну, слухайце, ну, бачыце, ну, чалавек, дарэчы, пра гэта было напісана ў артыкуле «Наша Ніва», вось. І ведаеце, ну, дивно, да, то бы классно, конечно, да, чтобы обратиться к Латушко. А как так быть? Почему, например, Галине Ивановне Латушко помог, а всем другим не помогает остальным, да? Или он помогает каким-то особым людям там, да? Непонятно. Сергей, сложно было задавать вопросы, просто слушал. Дякую вам, Галина, Сергей. Да, это нужно, у людей столько времени, за столько времени накопилось материала. Где посмотреть фото Широкой? Так, в моем стриме одно есть, а вообще у нее в Инстаграме там штуки 3. Вот. Приход от Чефира. В Инсте, да, в Инсте. Человек выказался. Сябры, кто хочет, имеет жадание, калі ласка, пишите. В пятницу у меня будет у эфира Игорь Кулей. Мы с ним поразмаўляем пра журналістыку, пра расследаванне. Да, бачылі, што Дуліна пісала. Ну і што? У Дулінай, дарэчы, таксама нічога таго, што абвяргае словы Галіны Івановны, няма. Яе пазіцыя, она уводит все в сторону конфликта паміж, ну, лічнаснага конфликта. І еще раз, тут нічога тут даказаць нельга. Самае галоўнае, это калі людзі, сведкі будуць казаць, да, гэта праўда, ці да, гэта неправда. Таму што хто сядзеў, той ведае, да. Вось пачаму, напрыклад, пра мяне кажуць, што я там супрацоўнічаю з КДБ, а, напрыклад, ў турме там, ну, а не пра турму. Таму што пра турму я там был як на далоні, як і ўсе астатнія. І за мяне там усе скажуць, любы чалавек
хто запытаецца пра мяне, все скажуць, што за мной нічога няма. Вось і ўсё. А так можна, Сергей, вы разумны, да ладно там, я знаю, якія. Так, да, с продажной Тихановской, конечно, не сравнить. Я инвалид, до сих пор ничего не получил. Так, очень хочу поделиться с вами. Ну, поделитесь. Дайте ваш телеграм. Игорь, мой телеграм написан в описании. Там написано собака no culpable siempre. Ну, копировать, вставить. Ну, могу, в принципе, сейчас написать. Ну, да, прям под каждым видео есть, да, дякую. Дулина. Так, ну что, ну, кстати, да, вот вы говорите, что Галина Ивановна 61-го года рождения, да, то есть она может, ну, просто там и, ну, не понимать там долю. Он может сказать, они же у Веша скажут, вось, мы там что-то помогаем. Вот мы в Испании паспорта сделали, мы там сделали паспорта, мы вот политзаключенных освобождаем. И если как бы не вникать, вось, то і всё, і будзеш думаць. І вы зараз, дарэчы, заўважылі, што шмат хто выходзіць з турмы, да, яны вообще их не видно. Они, короче, как это, отстаиваются, да, никуда не выходят, они разбираются в ситуации, потому что видят, что тут творится дичь. Вот, и то, что пишут тут в паблике у меня, что в КР там все такие, да, ну, типа, я не знаю, какая там Луцкина, ну, насколько там это правда, неправда. Скажу широ, что я склонен верить, да, Галине Ивановне. Просто что, когда она говорила, значит, 22-го, я думал, там просто вообще такой масштаб, да. Ну, я вам скажу, что и если это все правда, что она двоих посадила в ШИЗО и лишили свидания, это уже как бы очень, ну, очень плохой поступок, за, за который нужно спрашивать, да, то есть это уже такое себе. Так, приход от чефіра. Так, ну что, все тогда, паважанае гаспадарства, будем закругляться. Дзякуй, што былі сёння са мной. 126 чалавек глядзіць. Калі ласка, 47 лайков, можна было б яшчэ парашку доставить. Вось, гаспадар Жемчужны хочет таксама выйти со мной в эфир. Вы знаете, да, гаспадара Жемчужного. Он живет в Вильнюсе, тоже он там просидел там миллион лет, да. Хороший очень, ну, на мой погляд, я его вельми поважаю, хороший, хотел сказать. Ну, по-белорусски, кстати, дядька это вельми уважительное, да, называют дядькой уважаемого человека. Хороший дядька. Подар Жемчужный, вот если у нас с ним срастется, то, может, выйдем на этом тыдне. Ну, все тогда, сябры. Яшчэ могу что запросить вас подписаться на мой телеграм-канал, и можно угостить меня чашечкой кофе, если вы считаете это возможным и у вас есть магчымасць. На гэтым, сябры, усяго добрага, всяго самага найлепшага. Я жадаю вам шчасця у асабістым жыцці. Беражыце сваіх родных, сваю сям'ю. Вось, спадзяюся, што мы калі-небудзь вернемся домой. Ну, а если не, ну, то будем тут. Жыве Беларусь, Боже, храни Америку. Слава Украине, нех жыве Польска. Камеру ключа на грудь.
Трухін. Заўтра кожны з нас, пакуль працуе камера, праўда жыве ў нас. Жыве!